верным на горы сидай. Увеличить своей хвалы, навеки дал закон святый. Хвала, Эммануэль приходит збавить Израиль. Песня порастает впереди, народ с неволи выведи, с продоня казняру. Ты должен быть звань верным слуг. Приходит збавить Израиль. Мудрость вечная приди, и разумом наследяй. Голодном симпируешь ты, безмежный Творцов святый. Хвала, Эммануэль приходит збавить Израиль. Приди, приди, Адонай, и верным на горы сидай. Увеличить своей хвалы, навеки дал закон святый. Хвала,
огня пекла сняла. Ты тоже вызволь верных слуг. Эммануэль приходит спасить Эммануэль приходит спасить Израиль. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любов Бога Отца и єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, щиро вас вітаю на гэтай нядзельнай святой імшы. Ужо другая нядзеля Адвенту. Па шляху гэтага чакання на прыйсце збаўцы мы ідём і клічам, як у гэтым спеве на ўваход: «Прыйдзі, прыйдзі, Эммануэль». Памятаем, што слова Эммануэль, гэтае таямнічае імя, азначае «Бог з намі». Гэта тое прароцтва, якое яшчэ задоўга да нараджэння Хрыста было абвешчана, што прыйдзе Эммануэль, Бог з намі, прыйдзе той, хто пацвердзіць нам, што Бог блізка. І у глыбіні нашых сэрцаў усе мы вельмі моцна гэтага чакаем. Вельмі чакаем гэтай блізкасці Хрыста, блізкасці Бога ў нашых справах, у супакоі, які носім у сэрцах, у нашай радасці. Менавіта яна можа пайсці і прыйсці да нас толькі праз Яго. Таму ў гэтым адвентавым чаканні з вялікай радасцю распачынаем Еўхарыстыю разам тут, у нашым касцёле. І гэтую святую імшу я цэлебрую ў інтэнцыі нас саміх, нашай парафіі, нашых сем'яў, нашых родных, блізкіх, асабліва церпячых. І просім, каб гэтае прыйсце Хрыста даканалася ў нашым жыцці ўжо сёння. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашага, каб пасвяціў гэтую ваду, якою мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Няхай Ён дапаможа нам заставацца вернымі Духу Святому, якога мы прынялі ў сакраменце хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Твоей ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблізіцца да Цябе і атрымаць Твоё збаўленне. Праз Хрыста, Пана нашага. Пакорна молім Цябе, усемагутны Божа, у дабрыні Тваёй асвяці гэтую соль. Ты загадаў прароку Елісею насыпаць яе ў ваду, каб вярнуць вадзе жыццядайную сілу. Просім Цябе, Пане, учыні няхай паўсюль, куды трапяць кроплі гэтай асвячанай вады, адступяць усе напады сатаны, а нас няхай заўсёды ахоўвае прысутнасць Твайго Святога Духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Як нового дня святло, кличем
Няхай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Амен. Молімся. Усемагутны міласэрны Божа, учыні, каб зямныя клопаты не перашкаджалі нашаму імкненню ісці насустрач Твайму Сыну, а дар нябеснай мудрасці няхай прывядзе нас да еднасці з Христом нашым Збаўцам, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги пророка Баруха. «Скинь, Израиль, вопратку свайго смутку и нядолі, и апраніся ў прыгожасць славы, дадзеную табе навеки от Бога. Ахініся плашчом справядлівасці Божай, ускладзі на галаву дыядэму славы спрадвечнага, бо Бог покажа твою прыгажосць усяму, што ёсць под небом. Імя твое у Богу навеки будзе названа. Мир справядлівасці і слава побожнасці. Узняміся, Ізраіля, і стань на вышыні, паглядзі на ўсход, і ўбач дзяцей тваіх, сабраных словам святога, ад узыходу сонца аж да захаду, якая радуецца таму, што Бог успомніў пра іх. Яны выйшлі ад цябе пешу, гнаныя ворагамі, а Бог прывядзе іх да цябе, несучы іх у славе, як на каралеўскім троне, бо вырашыў Бог панізіць кожную высокую гару і пагоркі адвечныя, засыпаць даліны, зраўняць іх з зямлёю, каб Ізраіль мог бяспечна крочыць у хвале Пана, каб лясы і кожныя пахучыя дрэвы давалі цень Ізраілю на Божий загад. Бог будзе з радасцю весці Ізраіль да святога слова сваё, да святла славы сваёй, і з міласэрнасцю і справядлівасцю, якая яму належыць. Гэта Слово Божие. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас. Калі Пан перамяніў лёс Сіёна, мы былі быццам у сне, вусны нашыя тады былі поўныя смеху, а язык спяваў з радасці. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас. Тады гаварылі між народамі, вялікія рэчы учыніў Пан для іх. Змяні наш лёс, о Пане, як потокі на поўдзень. Вялікія рэчы учыніў Пан для нас. Хто ў слязах сеяў, будзе з радасцю жаць. Хто ідзе і плаче, несучы насенне, каб сеять, вернецца з радасцю, несучы снапы свае. Вялікія рэчы
Читание послания святого апостола Павла до Филиппянаў. Браты, заўсёды кожную молитву за ўсіх вас з радасцю узношу за ваш удзел у абвяшчэнні Евангелля з першага дня аж дагэтуль. Упэўнены, што той, хто пачаў у вас добрую справу, закончыць яе да дня Езуса Хрыста. Бог мой сведка, што я люблю усіх вас любоўю Езуса Хрыста і малюся за тое, каб любоў ваша яшчэ больш узрастала у пазнанні і ва ўсякім адчуванні, каб вы пазнавалі лепшае, каб вы былі справядлівымі і беззаганнымі ў дзень Хрыста, напоўненымі пладамі справядлівасці праз Езуса Хрыста на славу і хвалу Божую. Гэта Слово Божие. Подрыхтуйте дорогу Пану, равняйте стежки Яму, и кожное тело убачить Божие избавление. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У 15-й год панавання Тыберыя Цэзара, калі Понцій Пілат панаваў у Юдэі, а Ірад быў тэтрархам у Галілеі, Філіп, брат ягоны, тэтрархам у Ітурыі і Трахандійскім краі, а Лізанія тэтрархам у Абіленах, пры першасвятарах Анне і Каяфе, было скіравана Слова Божае да Яна, сына Захарыі, у пустыні. І ён абходзіў усе ваколіцы Ярдана і прапаведаваў хрост пакаяння для адпушчэння грахоў, як напісана ў кнізе прамоў прарока Ісаі. Голас таго, хто кліча на пустыне: «Падрыхтуйце дарогу Пану, раўняйце сцежкі яму. Кожная даліна ўзвысіцца, кожная гара і пагорак панізяцца, і выбоістыя дарогі стануць раўнінай, і ланцугі гор далінаю, і ўбачыць кожнае цела Божае збаўленне». Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, бачыце, час хутка ляціць, ужо другі тыдзень адвенту, як бачыце, на нашай дэкарацыі гэтыя свечкі, яны так паволі пачынаюць сыходзіць, каб напрыканцы дзесьці вось менавіта прыйсці да нараджэння Божага. І менавіта ў сённяшнюю нядзелю можна сказаць, што Бог працягвае кіраваць да нас тое слово, якое прамовіў у мінулую нядзелю. Калі памятаеце, у мінулую нядзелю першае чытанне было пра такую гармонію, што менавіта пантэра і леў будуць разам ляжаць з баранкам, што дзіцё будзе разам гуляцца дзесьці са змяёй, і ніякой шкоды яму гэта не пранясе. І паглядзіце, сённяшняе першае чытанне з кнігі прарока Баруха, яно таксама, глядзіце, як кажа: «Скінь, Єрусалем, вопратку свайго смутку і нядолі, і апраніся ў прыгажосць славы, дадзеную табой навекі ад Бога». І вось менавіта такі вельмі урачысты тон,
вельмі прыгожыя вобразы, менавіта прыгажосць, справядлівасць. І можна запытаць такое пытанне, што гэта ўсё значыць увогуле, каб не было гэта ўсё такім вельмі абстрактным. Што як першае чытанне ў мінулую нядзелю, так і сённяшняе першае чытанне, скажем так, гістарычна Бог кіруе да сваіх людзей, калі вось ізраільцяне знаходзяцца па-за сваёй зямлёй. Яны знаходзяцца ў палоне, пад гнётам Бабілону, і не толькі б гэта было вось так усё дрэнна, што яны ўсё згубілі, яны нават згубілі сваю сувязь з Богам. Згубілі вось менавіта свой кантакт з Богам, і Бог праз прарокаў ім кажа: вярніцеся да мяне, вярніцеся да адносінаў са мной. І вось гэты прыгожыя образы гармоніі, супакою, міра, прыгажосці Бог ім прыгадывае: успомніце, калі на самым пачатку я стварыў небо і зямлю, у раі была абсалютная гармонія. Цяпер з паводу вашага граху, з нагоды таго, што вы адышлі ад Бога, вы ўсё гэта згубілі. Але Бог як бы у гэтых прыгожых вобразах дае ім другі шанс. Кажа: вярніцеся, вярніцеся да мяне. І як вось гэта адбываецца, скажем так, на практыцы. Бо калі мы памятаем, у кнігі быцця таксама, калі Бог стварае неба і зямлю, калі вось стварае святло, аддзяляе святло ад цемру, ён робіць гэта сваім словам. І ён кажа, што у сённяшнім Евангеліі таксама сказана, што Слова Божае сышло на Яна. Вось менавіта у гэтым хаосе, у гэтай цемры, на самым пачатку Слова Божае з'яўляецца тым, якое наводзіць гармонію. Так вельмі цікава, што тэолагі кажуць, што вось менавіта гэты стан, калі Бог пачынае дзейнічаць, гэты хаос, ён з грэцкай мовы тлумачыцца як менавіта беспарадак, што там усё цёмнае, усё разбурана, усё разрушана. І вось адным сваім словам Бог гэта перамяняе ў космас. Вось грэцкае слово космас, нашы беларускія багасловы пераклалі яго як сусвет. Вось Бог гэты хаос перамяняе ў свет. Таксама вельмі цікавы пераклад гэтага слова космас, яго можна тлумачыць як вось самы прыгожы брыльянт, вось які толькі можна уявіць, самыя ідэальныя, які мае грані, самы празрысты, вось менавіта самы некі неверагодны, што Божае Слово, яно мае такую вялікую моц, што вось у адну хвіліну вось з гэтага беспарадку, з гэтага граху яно здольнае перамяніць вось усю гэтую бесформенную масу у гармонію, у прыгажосць, вось у тое месца там, дзе ён жыве. І што нам у нашым жыцці перашкаджае вось прыняць гэтае Слово Божае? Нам перашкаджае наш грэх. І як бы казаць вельмі агульна, што такое грэх, гэта тое, што мы папросту закрываемся на Бога. Таксама кніга быцця, яна кажа, што першародны грэх, ён палягае на тым, што людзі захацелі быць як Бог. Што вось таксама менавіта тэолагі кажуць, што першародны грэх гэта не тое, што там Адам, Ева штосьці з'елі, ці было гэта яблака, ці не яблака, ніколі не вядома, бо напісана плод, але менавіта тое, што чалавек згубіў давер да Бога. Тое, што чалавек не распазнаў у сябе вось менавіта тое, што я толькі стварэнне. І наш грэх, браты і сёстры, у нашым жыцці палягае на тым, што нам, я думаю, вельмі цяжка дапусціць да свайго жыцця Бога, што ён прыйдзе і зробіць па-свойму. Вось менавіта навяртанне, пра якое таксама Ян сёння ў Евангеліі кажа, гэта значыць зрабіць месца ў маім сэрцы для Бога. І зрабіць, ведаеце, так як уваходжу ў цёмны пакой. Не тое, што Божа, ты прыйдзі і зрабі вось, не ведаю, тут вот трошечку змяні, тут трошечку змяні, тут трошечку змяні. А менавіта, калі заходзіш у цёмны пакой, закрываеш за сабой дзверы і нічога не відаць. Вось менавіта давер Богу палягае на тым, каб вось настолькі даверыцца Богу, што Пане Божа, перамяняй вось гэты мой хаос, перамяняй гэты мой беспарадак, я табе давяраю і я веру, што напрыканцы з гэтага ўсё будзе вельмі, вельмі, вельмі прыгожае жыццё. І вось гэта вельмі цяжка зрабіць дзесьці нашымі чалавечымі сіламі. Вось менавіта сёння святы Ян кажа
у Евангелии, менавіта, што Ян абыходзіў усе ваколіцы Ярдана і прапаведаваў хрост пакаяння для адпушчэння грахоў. Вось слова пакаянне, яго таксама можна тлумачыць двумя такімі тэрмінамі грэцкім і менавіта габрэйскім. Вось як казаў менавіта Христос. І вось слова навяртанне, грэцкае слово метаноя, яно значыць змяніць свой ход мышлення. І мне прыйшла такая гісторыя на думку, яна не зусім вясёлая, можа камусьці паказацца банальная, але вам раскажу яе, што, напрыклад, адзін чалавек вось жыў і кожны дзень хадзіў па адной вуліцы. І на гэтай вуліцы была адна невялікая лужа. І ён так думаў: добра, пераскачу гэтую лужу і не замачуся. Пераскаквае і замачыўся. Наступны дзень выходзіць таксама, гэта лужа яшчэ большая. Гэты чалавек кажа: добра, учора не атрымалася, сёння лужа большая, пераскачу і будзе добра. Пераскаквае, зноў замачыўся. На трэці дзень выходзіць, лужа яшчэ большая, гісторыя паўтараецца. На чацвёрты дзень гэты чалавек выйшаў і пайшоў па іншай дарозе. Дзе няма ніякой лужы, дзе нічога няма. Вось менавіта змена мышлення – гэта паглядзець на сваё жыццё, паглядзець, можа, на той грэх, на які я падаю, які мяне заўсёды дзесьці тут муштруе, мучае мяне, і пастарацца штосьці змяніць у сваім жыцці. Пастарацца менавіта гэтае вось мышленне іншай сцежкай пайсці. Штосьці пастарацца змяніць. А таксама габрэйскае слово, якое ўжыта на слова навяртанне, яно гучыць так, як тэшуба, і яно значыць даслоўна развярнуцца, вось фізічна развярнуцца, альбо вярнуцца ў пачатак. І вось я думаю, што з нашым навяртаннем, па-першае, рэлігійным, такі можа быць так, што пастарайцеся, можа, сёння сабе прыпомніць вось той момант, калі кожны з нас вырашыў пачаць хадзіць у касцёл. Вось што здарылася ў маім жыцці такога, што я сабе сказаў: вось з сённяшняга дня я буду кожную нядзелю хадзіць у касцёл. Што было вось той падзеяй, якая была на самым пачатку. Вось менавіта слова навяртання габрэйскае, яно кажа: прыпомні сабе першую любоў з Богам. Але таксама, думаю, вельмі прыгожа, напрыклад, мужы, жонкі, прыпомніце сабе сваю першую любоў. Як вы сустрэлі гэтага хлопца, як вы сустрэлі гэтую дзяўчыну, што ў вас там парушылася ўнутры, што здарылася такога, што вы сказалі самі сабе: я хачу з гэтым чалавекам пражыць усё жыццё. Вядома, што, можа, не ўсіх атрымалася ўсё жыццё пражыць, але вярнуцца вось да гэтай першай любові і пастарацца вось дзесьці яе так узбудзіць нанова. Таксама Ватыканскі сабор, другі касцёл, кажа, што у рэлігійным жыцці вось нас, як братоў, манахаў, Ватыканскі сабор запрашае: вяртайцеся да крыніцаў. То есть нам, братам, таксама капуцынам, гэта запрашэнне: вярніцеся да таго жыцця, як жыў святы Францішак. Вярніцеся менавіта так, як гэта было на самым пачатку. І вось гэтае навяртанне, яно складваецца з таго, што я не толькі вось дзесьці думкамі штосьці змяняю ў сваім жыцці, але таксама вось стараюся прыпомніць сабе гэтую Божую любоў, якая перамяніла маё жыццё. І гэтае слово, яно вельмі канкрэтнае. Менавіта тое, што святы Ян кажа, цытуючы прарока Ісаі, кажа: раўняйце сцежкі для Бога, Ён прыходзіць. І менавіта паглядзіце, што сёння ў Евангеліі шмат такіх цікавых імёнаў было, што ў год панавання Тыберыя Цэзарія, Понці Пілат, Ірад, Тэтрарх Галілеі, Філіп, брат ягоны, што самае цікавае, што шмат з гэтых асобаў яны потым сустракаюцца таксама ў аповедзі мукі Хрыста. Што вельмі цікава, што святы Ян Хрысціцель, ён абвяшчаў гэтае слово кожнаму чалавеку. Яго чулі і рыбакі ў Галілеі, яго чуў і Ірад, яго чуў і Понці Пілат. І вы самі ведаеце, які яны зрабілі выбар. Вось менавіта са Словам Божым адбываецца так, што яно прамаўляе да кожнага. А менавіта чаму гэтае чытанне пастаўлена ў адвенце, бо мы чакаем на прыйсце менавіта нашага збаўцы. Гэта менавіта запрашэнне, калі гэтае слово скіравана да мяне, да вас, кожнага,
адкрыць сваё сэрца, каб прыняць гэтае слово. І паглядзіце, прыняць не такім чынам, што вось, не ведаю, можа хтосьці там моладзь часамі кажа: ай, там буду на пенсіі, буду хадзіць у касцёл, буду маліцца, ўсё будзе добра. Не, вось менавіта у святога Лукі гэты гістарычны момент, ён кажа сёння, не заўтра, не ўчора, не паслязаўтра, не ў панядзелак там пачну новае жыццё з панядзелку, а менавіта кажа сёння. Вось прымі гэтае слово у сваё жыццё. І я думаю, што вось гэтае чытанне, гэтае падрыхтаванне да адвенту, гэты час адвенту, які мы перакладаем як час чакання, няхай яно будзе сапраўды такім часам, калі мы чакаем, калі вось Бог прыйдзе ў нашае сэрца, народзіцца ў нашым сэрцам. Ад нас толькі вось залежыць менавіта адкрыць з даверам, з вялікім даверам Богу гэтыя дзверы нашага сэрца і ўпусціць яго. Амэн. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Ісуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён для нас людзей, для нашага збаўлення, прыйшоў з неба, і з'явіўся ад Духа Святого, Девы Марыі, і стаўся чалавекам, упрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень воскрес, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў славе, судзіць жывых і памерлых, яго валадарству не будзе канца. Веру в Духа Святого, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз пророкаў. Веру в адзін святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзін рост, для адпушчэння грахоў і чакаю воскрэшэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Чакаючы прыйсця нашага збаўцы Езуса Хрыста, просім Бога аб міласэрнасці для ўсіх людзей. Молімся за ўсіх, хто належыць да супольнасці святога касцёла, каб яны ахвотна слухалі Божае Слова і выконвалі яго. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго апостальскія падарожжы набліжалі чалавецтва да Бога і ядналі ўсе народы адной братняй любоўю. Цябе просім. Молімся за тых, хто адвярнуўся ад Бога, каб яны адкрылі свае сэрцы на Божую ласку. Цябе просім. Молімся за бацькоў, настаўнікаў, выхавацеляў, каб яны ўказвалі сваім выхаванцам праўдзівую дарогу жыцця і вялі іх да Хрыста. Цябе просім. Молімся за ўсіх дзяцей, каб іх права на жыццё было прызнана ўсімі людзьмі. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, для сям'і Паўла і Рэгіны,
а таксама для Леаніда ў дзень нараджэння. Цябе просім. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі молімся аб жыцці вечным для памерлага Дзяніса. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы заўсёды шлі шляхам вернасці Божым запаведзям. Цябе просім. Просім Цябе, міласэрны Божа, учыні, каб усе людзі падрыхтавалі свае сэрцы для прыняцця таямніцы нараджэння Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. А таксама на карысць нам. Усемагутны Божа, дазволю лагодзіць Цябе нашымі пакорнымі малітвамі і ахвярамі, а паколькі не хапае заслугаў нашых, дапамажы нам сваёю міласэрнаю ласкай, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з Духом Твоїм. Угору серці.
подякуем Пану Богу нашему. Бона гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, полныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благословлёны Той, хто приходить у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Чаем смерть Твою, Пане Иисусу, признаем Твое воскресение и чакаем Твоего присягания. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых,
якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча твайго. Просім цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе браннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі цябе праз Сына твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Бог так полюбіў нас, што спаслаў нам як Збавителя свайго адзінароднага Сына, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Узніміся, Єрусалеме, і стань на вышыні, і ўбач радасць, якая прыходзіць да цябе ад Бога твайго. Безумной силы вяти, дай царяне. Безумной силы вяти, дай царяне. Поклонуся я у его крinicy.
Помолимся. Боже наш Отче, який кормишь нас посилком духовным, покорно просим Тебе, праз уделу гэтай таямницы, научи нас мудро ценить каштовности земные и любить каштовности вечные. Праз Христа Пана нашего. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Перадусім шчыры дзякуй за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякуем вельмі моцна тым, хто на гэтым тыдні ў касцёле прыбіраў, за кожнае дабро і малітву. Няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На працягу ўсяго адвенту мы маем наступны расклад набажэнстваў. Акрамя панядзелкаў, заўтра будзе асобная гісторыя, пра яе скажу, але агулам панядзелак раніцай мы нічога не маем. А так кожны дзень о 6:15 спяваем гадзінкі аб беззаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі, а пасля гадзінак удзельнічаем у 6:45 у ранішняй святой імшы. Нашых дзяцей асабліва запрашаем на раратнюю святую імшу у сераду і суботу. Чаму кажу, што заўтра асобная гісторыя? Бо заўтра панядзелак незвычайны, заўтра урачыстасць абавязковая беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Так у гэтым годзе складваецца, што на 9 снежня, звычайна 8, але пасколькі сёння нядзеля, каб асвяткаваць і нядзелю, і Маці Божай беззаганнае зачацце, то таму гэтая урачыстасць перанесена. Таму заўтра ў нас незвычайны расклад. Заўтра таксама ў 6:15 спяем гадзінкі аб беззаганным зачацці, лагічна. У 6:45 будзе святая імша, у 8:00 будзе святая імша і о 18:00. Запрашаем пасля вячэрняй святой імшы тых, хто прыйдзе на вячэрнюю імшу, застацца на невялікае, але вельмі прыгожае набажэнства акафіст, якое падрыхтаваў наш хор. Гэта вельмі такі прыгожы ўсходні спеў у гонар Маці Божай. Вельмі моцна запрашаем застацца. Таксама на гэтым тыдні адзначаем у пятніцу 13 снежня успамін святой Люцыі, панны і мучаніцы. А ў суботу 14 снежня успамін святога Яна ад крыжа, прэзбітара і доктара касцёла. Набліжаюцца таксама адвентавыя рэкалекцыі ў нашай парафіі. Яны пройдуць з пятніцы па нядзелю з 20 па 22 снежня. Праводзіць іх будзе наш брат Сергей Гусар. Можа, такога калісьці бачылі, сустракалі. Калі не бачылі, то вось магу паказаць. Гэта наш дыякан, схаваўся. Наш дыякан, вось, як кажа брат Андрэй, жляеш дарогу маладым. Да. Вось, але вельмі захвочваем вас запланаваць час і плённа паўдзельнічаць у рэкалекцыях. Падрабязны расклад ужо на гэтым тыдні паявіцца, будзе на дошцы аб'яваў і ў вайберы, і на нашым сайце. Калі ласка, гэта вельмі добрая магчымасць плённа так моцна падрыхтавацца да святаў Божага нараджэння. І таксама, паколькі ўжо збліжаецца студзень, усіх, хто жадае прыняць нашых братоў з пастырскім візітам па калядзе, вельмі просім паведаміць у закрыстыі альбо ў парафіяльнай краме, падаючы свае дадзеныя. Там картачкі адпаведныя ёсць і можна запісацца на каляду. І вялікая просьба зрабіць гэта да 1 студзеня, каб мы з братамі маглі ўжо запланаваць гэты візіт і ўжо з новага года вырушыць ў шлях. Бо так часта бывае, што, напрыклад, пройдзем гасцінец гэты вялікі наш, а потым звон: ой, слухайце, яшчэ я тут на гасцінцы, можа, да мяне прыйдзіце, забыўся запісацца там, альбо не былі ў касцёле, не пачулі. Вось, таму варта гэта зрабіць, бо ўжо потым іншыя вуліцы чакаюць, і тады намнога прасцей усё адбываецца, калі да 1 студзеня ўсе запішуцца. Ад усяго сэрца дзякуем ад імя таксама нашых валанцёраў усім тым, хто далучыўся да акцыі «Адкрый сваё сэрца». Сапраўды, як заўсёды, нашыя парафіяне такі ганарыцца. Так нават ужо пасля імшы на 12 усе гэтыя 84 карткі з імёнамі дзяцей, якім патрэбны падарунак, былі разабраныя. Вось, тут проста сапраўды вялікі гонар і падзяка вам, дарагія. Таксама для тых, хто бы хацеў яшчэ паўдзельнічаць, нейкае адвентавае дабро зрабіць, то нашыя валанцёры паставілі такую скрынку, такую прыгожую пры выхадзе з касцёла. Можна туды пакласці якія-небудзь рэчы, звязаныя з тэматыкай Божага нараджэння.
Напрыклад, таксама прадметы можна такія, як каву, гарбату, сродкі асабістай гігіены, якія-небудзь палажыць. І нашыя валанцёры таксама гэта так спакуюць у падаруначкі і патрабуючых заўсёды шмат, патрабуючым сфарміруюць такія вось падарункі. Шчыра вам дзякую яшчэ раз. Таксама на гэтым тыдні да нас заязджала такая прыёмная сям'я з Богданова, яна даволі вядомая, з Воложанскага раёна. Яны падрыхтавалі святочныя сувеніры, такія вось нават сімпатычныя вельмі. Можна іх убачыць у нашай краме і набыць, а ўсе гэтыя выручаныя грошы яны пойдуць на падтрымку гэтай вось прыёмнай сям'і, якая выхоўвае 14 дзяцей. Хто быў з намі ў пілігрымцы ў тым годзе, то таксама з намі ішлі, можа ведае. Вось шчыра вам дзякуй за кожную падтрымку. Многа гэтай падтрымкі апошнім часам патрэбна. Вось праз тыдзень таксама ведаю, што да нас завітаюць прадстаўнікі радыё Марыя, таксама якімсьці словам з намі падзеляцца на святых імшах. Вось і напэўна таксама будуць нейкай падтрымкі прасіць. Вы ўжо глядзіце, як у вас получаецца. Таксама ў нашай парафіяльнай краме можна ўзяць аплаткі на вігілійны стол, можна святое пісанне набыць, у каго няма. Шчыра запрашаем. На дошцы аб'яваў можна паглядзець расклад такіх розных цікавых заняткаў, якія на гэтым тыдні будуць з ініцыятывы «Век жыві, век вучыся». Сярод іх там і хрысціянскі фільм, і выраб рэчаў на дабрачынны кірмаш, і лекцыя пра архітэктурныя стылі. Можна паглядзець, выбраць сабе які-небудзь схадзіць. Ёсць таксама яшчэ магчымасць паехаць на выходныя з францішкам, пра якія раней я абвяшчаў, якія будуць у Ляскоўцы пад Мінскам у цэнтры Карытас у бліжэйшую пятніцу, з пятніцы па нядзелю. Пачынаецца ў пятніцу вечарам, ужо каб пасля работы маглі людзі спакойна даехаць, і заканчваецца абедам у нядзелю. Гэта такі час мы з братам Сергеем, з братам Вадзімам гэтыя дні праводзім, каб людзі дарослыя маглі падрыхтавацца глыбей да Божага нараджэння і таксама пазнаёміцца бліжэй са святым Францішкам, нашым заснавальнікам. Калі хтосьці хоча запісацца, можна да мяне звярнуцца альбо на сайце ці ў вайберы ёсць спасылачкі. Шчыра вам дзякуй за супольную малітву, дзякуй брату Сергею за слова. Прыміце Божае благословенне. Пан з вамі. И с духом твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михайле, держи нас у змаганні.